Аднымі з першых на прыём да Максіма Рыжанкова прыйшлі жыхары вёскі Лахва. Дарэчы, гэта не першы іх зварот у адміністрацыю прэзідэнта. Летась вяскоўцы ездзілі ў Мінск і звярталіся з пытаннем адсутнасці сельскай амбулаторыі. Вынікам стала будаўніцтва новай установы замест згарэлай. Спасибо. Положительный вопрос решился. Большое спасибо Максиму Владимировичу. Не ожидали. Амбулатории построили у нас. Уже построили. Сейчас где-то в мае, в июне месяце будет амбулатория. На гэты раз зварот жыхароў Лахвы тычыўся адразу шэрагу праблем. Добраўпарадкавання вуліцы, падключэння іх да цэнтральнага водазабеспячэння, рэканструкцыі дома культуры. Выслухаўшы кожнае з пытанняў і пачуўшы каментары ад мясцовых чыноўнікаў, першы намеснік кіраўніка адміністрацыі прэзідэнта вырашыў асабіста наведаць Лунецкую вёску, каб убачыць праблему комплексна. Та искренность, о которой говорят люди, говорят о том, что да, в чем-то, наверное, не дорабатывают. Но сделать вывод заранее, что власти не видят проблемы, тоже не хочется. Хочется их взять с собой, приехать туда и своими глазами посмотреть. Одно из ключевых направлений сегодня, конечно, развитие вот такого рода регионов. Мы должны помогать составлению и людей, значит, вот в глубинке, потому что есть здесь и вопросы развития сельского хозяйства, вопросы освоения территории, лесного хозяйства. Акрамя калектыўных зваротаў былі і асабістыя, звязаныя з працаўладкаваннем і умовамі працы, станам здароўя і умовамі пражывання. Пад пільны кантроль узяты праблемы, з якімі звярнуліся шматдзетныя бацькі і інваліды. У няпростай жыццёвай сітуацыі апынуўся лунічанін Леонід Снітко. Перажыўшы 9 гадоў таму інсульт, а потым страціўшы з-за рака нырку, мужчына больш не можа працаваць, але патрэбную групу інваліднасці ему дагэтуль не дают. Ложили в больницу, обнаружили рак почки. Почку удалили. В августе месяце мне дали группу, сказали, через год приедешь, они посмотрят, не отросла ли почка. Разгляд гэтай канкрэтнай сітуацыі Максім Рыжанкоў паабяцаў ініцыяваць у Міністэрстве аховы здароўя. У дачыненні ж да астатніх спраў першы намеснік кіраўніка адміністрацыі прэзідэнта запатрабаваў ад мясцовых улад не проста паўторнага разбіральніцтва, а канчатковага вырашэння тых праблем, з якімі людзі звяртаюцца ў другі і нават у трэці раз. Па кожнаму звароту, а іх было разгледжана каля 20, грамадзянам дадуць пісьмовы адказ. Таццяна Будгусыім, Зіяна Мішчук, Александр Дзячэнка, тэлерадыёкампанія «Брэст».